Владимир Дубовка про деда и внука. Недзе далёка у вёсцы маленькой век доживал свой дедка старенький. Старость не радость, сядь обедать, ежели ецца з лыжки у деда. Позаливает чистый обрус так, ён и затиркой, ён и капустой. С гэтай причины деда старога есці саджали каля порога. Там ён и снедал, там и обедал, там ён с внуком мел и беседы. Деда внучок, мамин сыночек, ножик узявши, сел у куточек. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: Любы сыночек, что ж ты майструешь, севший у куточек? Что ж гэта будзе, скрынечка быццам? Будзе, матуля, гэта карыца. Як пастарэеце з татам абое, вас не прыму я есці з сабою. Каля карыцы вас посаджаю, после заціркі поналиваю. Тата на маму, мама на тату глянули моўчкі. Хто ж вінаваты? З гэтага часу деда старога больш не саджалі каля порога. Так як усюды у кожнай сямейцы разам з сабою далі яму месца. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе і забудзецца можа, унучак маленькі зноў дапаможа. Ён прачытае, хоць ведаюць людзі, але напомніць лішнім не будзе.